сябры, сёння акцыя адбываецца ў дзень 100 другой гадавіны апошняга бою выбітнага беларускага камандзіра, мужнага змагара і сапраўднага героя Юркі Моніча. Сёння мы згадваем не толькі яго. Мы згадваем усіх, хто ў розныя часы змагаўся і працягваецца змагацца за свабоду, годнасць і незалежнасць Беларусі. Тых, хто аддаў сваё жыццё за сваю маладосць, свой лёс. Заклікаю ўсіх ушанаваць памяць Юркі Моніча і ўсіх беларускіх герояў хвілінай маўчання. Хацелось бы таксама ўспомніць абавязкова сёння Алеся Пушкіна, Ігора Ледніка, Вітольда Ашука. Эдуарда Луку. Дякую. А цяпер я хочу запрасіць да слова чалавека, якога беларусам не трэба прадстаўляць. Беларускі палітык, старшыня беларускай хрысціянскай дэмакратыі, адзін з самых вядомых беларускіх палітвязняў. Чалавек, за лёс якога мы хваляваліся, мы маліліся і чакалі ўсе гэтыя доўгія 5 гадоў. Павел Сіярынец упершыню выступае на мітынгу ў Варшаве. Запрашаю. Дякую вялікі, дарагія сябры. Вельмі рады бачыць вас тут. І вельмі добра, што сабрала нас тут памяць пра Юрку Моніча. Юрка Моніч гэта быў наш беларускі Робін Гуд. Ён адбіваў у камуністаў тое, што яны нарабавалі ў беларускага народа і раздаваў тое па вёсках. Ён спыніў цягнік, у якім ехалі дыпламаты-камуністы, і ён прылюдна пры еўрапейскіх дыпламатах загадаў выдаць ім па 40 шампалоў. Ён проста, можна сказаць, што даў такую ганьбу савецкай дзяржаве, якую яна не магла, канешне, прабачыць. І найлепшыя сілы НКВД доўга палявалі на Юрку Моніча, ягоны аддзел. Больш за 20 герояў, якія разам з ім абаранялі беларусаў, былі расстраляныя, дзесяткі былі адпраўленыя ў лагеры. Але Юрка Моніч аддаў сваё жыццё за Беларусь у амаль безнадзейнай сітуацыі, калі вакол толькі ўмацоўвалася крывавая савецкая імперія. Ксёндз Вячеслав Барок казаў пра любоў. Дык вось у Евангеліі ёсць словы: няма любові большая, чым тая, калі хто аддасць душу сваю за сяброў сваіх. Юрка Моніч аддаў сваю душу, ахвяраваў сваё жыццё за ўсіх нас. І зараз самы той час, каб памятаць і казаць пра Юрку Моніча, бо ва ўкраіне вайна. Бо шмат хто разумее, беларусам без свайго вызвольнага войска проста не здабыць свабоды. І мы павінны разумець, тыя героі, якія аддавалі ў баі з акупантам сваё жыццё, гэта нацыянальныя героі на стагоддзі. Дзякуй вялікі вам усім, будзьма памятаць Юрку Моніча, будзьма рабіць тое, што мы з вамі можам. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь!